Мой родны кут, як ты мне мілы. Пачуцці, якія клічуць словы народнага песняра Якуба Коласа, падзяляе кожны беларус. Мы любім сваю Беларусь, край жывой крынічнай вады, край рэк і азёр, лясоў і сагрэтых любоўю палёў. Жыццё ў кожнага чалавека сваё, адзінае, непаўторнае. І мы не заўсёды задумваемся і усведамляем, наколькі шмат у нас тых, хто жыве на гэтай зямлі агульнага, адзінага. Наперш, гэта гістарычная памяць, якой мацуецца адзінства народа, нацыі. Больш чым 1000 гадоў беларускі шлях пазначаны выбітнымі постацямі і слаўнымі дзеямі нашых слынных продкаў, пісьмовымі крыніцамі, помнікамі архітэктуры. Веданне мінуўшчыны, адчуванне непарыўнасці быцця, повязі часоў і падзей, памкненняў людскіх дае чалавеку трывалы грунт яго існавання на зямлі, дазваляе ясна глядзець у будучыню. Гісторыя – наш бясцэнны духоўны скарб, які мы павінны зберагчы і перадаць нашчадкам. Сёння ў незалежнай Рэспубліцы Беларусь мы працягваем аднаўляць і ствараць духоўныя і матэрыяльныя каштоўнасці, укладваць у іх сваю душу, выяўляць свой генетычны код. Набыло адметныя рысы аблічча нашай сталіцы, усіх беларускіх гарадоў. Гэта найбольш відавочна сведчыць аб узроўні развіцця нашай нацыянальнай культуры. Шмат якія матэрыяльныя знакі адзінства перараслі ў сімвалы сучаснай Беларусі, сталі ўвасабленнем высокай духоўнай моцы беларускага народа. Знакамі яднання ў хрысціянскім рэчышчы ёсць і біблейскія кнігі беларускага першадрукара Францішка Скарыны. Ён друкаваў Біблію для народа простага і праз яго адзінства адчуваў наканаванне Беларусі як вешчуна талеранцыі. На такім трывалым падмурку будуецца культура Беларусі. Прафесійная культура праз сваю адметнасць дасягнула высокага ўзроўню развіцця, набыла вядомасць у свеце. Жыватворна бруяць праз стагоддзі і крыніцы народнай культуры. У яе падмурку найбагацейшы фальклор. Традыцыі народнай культуры жывуць сёння ў фальклорных абрадах, песнях, звычаях, аўтэнтычных строях, а самае галоўнае ў душы беларускага народа. Як гаварыў наш незабыўны паэт Максім Богданович, штодзённымі клопатамі поўніцца жыццё людское. Але калі зварухнецца душа чалавека, толькі песня здолее спатоліць яе. Шануйце ж песні свае. Асабліва моцна гучыць песня, калі людзі збіраюцца разам, з'язджаюцца з усёй Беларусі, каб яшчэ раз адчуць адзінства, адчуць сябе членам сябрыны, імя якой беларускі народ. Найбуйнейшае купальскае свята Александрыя збірае сяброў, штогод кліча да сябе тых, каму цікава адчуць водар народнага фэсту, хто хоча стаць непасрэдным сведкам маштабнага мастацкага дзейства. У кожнага з удзельнікаў застануцца незабыўныя ўражанні ад свята. Штогод у ліпені сталіца культурнага жыцця краіны становіцца і старажытны Віцебск. Міжнародны фестываль мастацтва «Славянскі базар» у Віцебску мае ўжо 30-гадовую гісторыю, пазначаную высокім узроўнем арганізацыі, мастацкімі адкрыццямі. Гэта свята не толькі для гледачоў, якія прыходзяць на канцэрты вядомых і маладых выканаўцаў, але найперш для жыхароў і гасцей горада. Іх заўсёды чакае разнастайная праграма фестываля, кожны раз са сваёй смачнай разынкай.
Вечаровы час сваёй таямнічасцю і незвычайнымі агеньчыкамі прываблівае да сябе цікаўных, кліча далучыцца святочнага настрою. І ўсё ж галоўнае ў гэты час у Віцебску песня. Яна лунае над горадам і яднае людзей у памкненні быць далучнымі высокіх мелодый, народнага свята, культурнага жыцця Беларусі. Славянскі базар у Віцебску кожны раз развітваецца са сваімі сябрамі аптымістычна. Да новых сустрэч!